Весна, весна, весна. Весенашка, где твоя дочка, Панина? Паниночка сядет в садочку, шея сора. Шея сорочку своему сыночку Василю. Василюшку сядете на скрине, шея пяры. Шия пярини своей дочушці Катяри. Катярині сонейка ходя, беленька Ось, шановні сябри, воля зараз весну гукає на нашем городе. Весна йде потиху, гэта радуе, конечно, такая прыгажосць. А вось яшчэ воля нарабіла таких птушек абярогавых з саломкі, як наши продкі рабілі. Гэта сімвол вясны. Наши продкі на вясну заўжды рабілі птушачак з саломкі, з паперы, з анучак старенькіх, развешалі на дрэвах іх, вось. І звали вясну, і запускали птушечки, як самолетики запускали, і каб весна разбудить весну гучным «у», а потом, как весна глянула, что на древах сидят птушечки, такие пригожие, летять, як самолетики птушечки, значит, уже пора уже приходить к нам сюди, на нашу Беларусь, вось, полновартностно, как уже весна была добрая, вось, вось такая пригожость, вось, природа уже, якая цікавая, обуджается, весна потиху йде. Наши продки звали весну, девчаты выходили в какие-нибудь месцы пригожие на пагорки и весну гукали гэтым таким протяжным «у». И вот так на дрэвы вешали, и пригожа птушечки висели. И это як абяроги были. И уже тогда докладно весна приходит. Так что вот поглядьте, после нашего видео вот вы убачите, весна прийде. Так и будет. А вот, шановные сябры, я ще жадаю вам показать унікальний експонат. Гэта лялька, якая была зроблена яшчэ у пачатку 20-го стагоддзя, до рэвалюцыі. І яна переехала з Беларусі, у Иркутск. Уявляеце сабе? І сябры маіх сяброў, яны яе знайшлі вось, на гарышчы гэтую ляльку. І просто ведалі, што яна была переехала з гаспадарамі з Беларусі ў свой час, але потым яе, на жаль, яна неяк засталася. Вось. І яна трапіла да нас. І, безумоўна, мы вырашылі, што гэтую ляльку трэба вярнуць на гістарычную радзіму. І таму мы з волей, калі паехалі ў Беларусь, то забралі гэтую ляльку з сабой. І цяпер яна у нас таксама як абярог і стаіць у нашай хаце. Вось. Ну і, безумоўна, вясну хто заве? Дзяўчаты завуць. Вось, а гэта сімвал таксама дзявоцкі, такі прыгажосці. Вось, гэта лялька-абярог. І яна якраз актуальная зараз для вясны. Так что, мои сябры дорогие, бачите, нават лялька вярнулася ў Беларусь. Так что и вы все вертайтеся. Усе збірайтеся, Беларусі мы патрэбны. Вяртаемся ў Беларусь.